Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і абмяркоўваць нас з вами мы будем разам с Рыгорам Астапенем. А это дырэктар беларускай ініцыятывы Chatham House, доктар сацыялогіі. Ну і як зараз яму гэта прыпісваюць, можна сказаць, генератор мема «Не злаваць деда». Прывітанне, Рыгор. Прывітанне, Зміцер, дзякуй за запрашэнне. Рыгор, але ж по великаму-то рахунку, як тебе Шрайбман подставіў з гэтым незлаваннем деда, з гэтым мемом? То есть агучыў-то гэтую фразу ён, а фактычна вот зараз на цябе яе повесілі. І як табе с этим клеймом жывецца зараз? Ну, клеймо, ведаеш, у любым разе гэта стварыла нейкую прастору людзям пагаварыць, злаваць деда, не злаваць деда, як ставіцца, што рабіць. Я думаю, што гэта ў любым разе паслужыла нейкім генератарам для абмеркавання, для дыскусіі. Я не ведаю, наколькі плённых, канешне, але 2 месяцы ж неяк, Зміцер, ты гэта прагаварыў. Я думаю, можаш цяпер нам выдаць раскладку, што кажуць людзі, злаваць, не злаваць. Таму нормально. Я думаю, что ты як доктор сацыялогіі сам выдатна бачыш і хочаш не хочаш, але аналізуеш і бачыш, што хтосьці за тое, каб не злаваць, хтосьці за тое, што злаваць як мага мацней, хтосьці нейтральна ставіцца. То есть гэта нармальная такая сітуацыя. Але вот сам ты 2 месяцы прайшло з таго моманту, як это тэма была накінутая на вентылятар, сам нейкім чынам можа быть памяняў стаўленне, можа паслухаў аргументы, можа спалохаўся крытыкі, можа хто-нибудь падкараўліў у цёмным пад'ездзе. Мне здаецца, все нормально, я тут з табой як бы. Ну тут тогда абмеркаванне вот сваё з гэтай нагоды, тое што і стала прычынай вот гэтых словаў, таких высноваў, можа быть памянялася, не памянялася, ці наадварот яшчэ больш неяк узмацнілася перакананне. Ну, я думаю, что все ж таки, ведаеш, Зміцер, мы живем у эпоху декадансу, а як бы упадніцтва настолькі доўга, што як бы наўрад ці нешта магло змяніцца ў маёй галаве за 2 месяцы, да, як бы я думаю, што нічога не змянілася і за апошні год, і в бліжэйшы год таксама, на жаль, не зменіцца. То бок маё стаўленне да сітуацыі, якім было, такім застаецца. То есть а сітуацыя, на твой погляд, пессімістычная. Калі мы зараз гаворым пра палітыку? Ну, безумоўна, конечно. Калі казаць пра палітыку, она безумоўна пессімістычная. Ведаеш, людзі часта абвінавачваюць нашу перадачу, якую мы робім з Жэняй і Артёмам, што мы занадта пессімістычныя, што мы наганяем там дэпрэсію, людзі пасля як бы расстроеныя ходзяць. Насамрэч, я не ведаю, я, по-моему, весь час себе стрымліваю наадварот, як бы імкнуся нічога такого не расказваць, каб людзей не расстраиваць, каб пасля не пісаць. Ну час прыйшоў, давай уже не будем себе стрымліваць, давай уже всю правду вывалим, тым больш што на фоне координацыйнай рады выбораў, я думаю, что можно казаць правду. Не, ты ведаеш, я думаю, что про некаторую правду я не асабліва ў стане казаць, тому что это не моя сфера кампетэнцыі, да, то бок, напрыклад, да, вось якім прыклад мы можем прывесці, што шмат у чым у людзей было стаўленне, што вайна ва Ўкраіне здолее стаць прычынай нейкіх кардынальных зменаў унутры Беларусі. На вялікі жаль, як мы бачым, вайна пакуль што ідзе у адмоўным бок, выразна адмоўны бок. І адпаведна таму яна нават знікла, да, з шмат у чым з незалежных СМІ ці з нейкіх абмеркаванняў, тому што нарастае пачуццё того, што Украіна гэту вайну можа прайграць. Але гэта не моя сфера адказнасці, так сказаць, і гэта не моя сфера экспертызы, да? Я не магу казаць пра вайну, тому што я у ёй мала разбіраюся. Таму мы пра гэта, пэўна, сёння казаць не будзем. Але глядзі, мы не военные эксперты, безумоўна, і мы не можем казаць там проигрыш, не проигрыш, як ідуць баявыя дзеянні і ўсё астатняе. Але вот сам момант таго, што знікае, ну, нібыта з інфармацыйнай повесткі. Ну, ты ж сам выдатна ведаеш, што ёсць стомленасць ад любой падзеі, і любая падзея, яна спачатку выскаквае на першыя полосы, а потым з цягам часу, калі яна не завяршаецца, то яна паступова адыходзіць на іншыя палосы, прыходзяць новыя навіны. На замен вайны ва Ўкраіне прыйшла вайна ў Ізраілі. Это ж нармальныя працэсы, тут не гаворыць пра тое, што мы спалохаліся, што вайна пайшла не так, як мы хочам, і таму перасталі пра яе гаварыць, хаваўшы як страусы галаву песок. Ну, я думаю, тут крыху пра іншае я казаў. Ўсё ж такі гэта шмат у чым быў разлік у людзей дэмакратычных поглядаў, да? Што гэта можа мець нейкае істотнае значэнне на тое, як развіваецца сітуацыя ўнутры Беларусі. І калі паглядзець на шмат у чым
ранейшае мысленне людзей дэмакратычных поглядаў, то яны часта хапаліся, ды і мы у тым ліку, да, хапаліся за нейкія там спадзяванні, там шырокія эканамічныя санкцыі, канстытуцыя ад Пуціна, да, нешта яшчэ. І ўвесь час за гэтыя мы ідэі хапаліся, нейкі час у іх верылі. Пасля праходзіў час, падаецца, як можна верыць у шырокія эканамічныя санкцыі, да? Таму і тут я бачу ёсць вось гэтая праблема, што часта бываюць нейкія спадзяванні на тыя рэчы, на которые не збываюцца. Галоўнае ўсё ж такі Зміцер гэта вялікі беларускі народ, які быў, ёсць і будзе галоўным апірышчам нашай светлай будучыні. Слухай, я ведаю, што ты хочаш вот менавіта гэтую тэзу падняць, і яна мне вельмі цікавая, але я хацеў бы ўсё ж такі паспрабаваць цябе дакруціць вот на тую тэму, якую мы пачалі гаварыць. Добра, ты некампетэнтны, таму вось на гэтую непрыемную тэму, як ідзе вайна, гаварыць не будзеш і не будзем. В прынцыпе, я з табой згодны, мы некампетэнтныя. Але у чым кампетэнтны, і ты не, ну, можа быць, не зусім прыемныя тэзісы, якія існуюць, а якія ты, можа быць, не хацеў там з нейкіх нагодаў, ну, можа быць, каб мягкую там псіхіку беларускага, великага беларускага народа не псаваць, вот не агучыў. Давай агучым в канцы канцоў. Трэба ж, ну, как бы, хай расце з падлетка той вялікі народ у некага больш сталага чалавека. Ты маеш на ўвазе вярнуцца да тэзіса ці злаваць, ці не злаваць, ці... Увогуле пра тое, ты ж казаў, я не ўсё тое непрыемнае ці негатыўнае там агучваю. Да. Не, тут все досыць проста. Я думаю, што, канешне, стан вельмі дрэнны. І мы, безумоўна, разумеем, што вайна ідзе так, як яна ідзе. Дэмакратычны рух выглядае так, як ён выглядае. Александр Лукашенко паводзіць сябе так, як ён сябе паводзіць. Расія таксама не змянілася. Яна становіцца толькі больш і больш выразнай у сваёй ідэалогіі. І гэта, безумоўна, з'яўляецца вялікім выклікам на бліжэйшыя 5-10 гадоў адносна таго, якім чынам можа развівацца Беларусь. Канешне, я думаю, у любым разе застаецца вялікая прастора для дзеяння. Гэта не значыць, ведаеш, мне пасля, як я скажу штосьці, у нас складаная сітуацыя, все пачынаюць перажываць, ты нам прапануеш здацца, там, ведаеш, такія тэзісы агучваць. Канешне, застаецца вялікая прастора для дзеяння. Яна заўсёды колькасць... Не, ну мы ведаем, уже агучылі медыйка, адвакацыя беларусаў, да, і що там яшчэ? І палітвязні. Слухай, ну я думаю, можна яшчэ десятак накідаць, это не такая ж праблема, да? Я думаю, што кожны чалавек у стане знайсці сябе як бы карыснае прымяненне. Все ж таки, то есть стан дэмакратычных сілаў, пра якіх ты кляўся, што гаварыць не будзеш бліжэйшыя гадоў 7, але ўсё ж таки, ну, не стрымаўся і пагаворым. Ён у такім выглядзе, што лепей на яго ўвогуле не звяртаць увагы і жыць сваім жыццём? Давай вот як чалавек, які ўсё... Дзіма, давай мы ўсё ж таки не будзем іх абмяркоўваць, як бы. Я, ведаеш, у любым разе падтрымліваю нейкія крокі, якія робяць дэмакратычныя сілы, напрыклад, у выглядзе правядзення нейкіх для сябе выбараў. У любым разе гэта стварэнне нейкай грамадскай публічнай палітыкі, да, которая там дае уцягнутасць нейкіх людзей у працэс. У любым разе гэта магчымасць людзей заявіць пра сябе і так далей. Ці звязваю я з гэтым свае надзеі? Канешне, не. Чаму? Ну, тому что... Не, ну, может, у тебя завышенные надеи какие-нибудь и потребования? Может быть. Не, на палітычныя змены я не звязваю надзеі з тым сённяшнім фарматам дэмакратычных сілаў. Что не так з гэтым фарматам? А што з ім так? Так. Можа, ну, давай уже перейдем до наступной темы. Я адчуваю, что неконструктивная размова, потому что я, ведаеш, мне досыць складана крытыкаваць людзей, якія знаходзяцца пад такім моцным пераследам, але з другого боку я не бачу асаблівых прычынаў тут нешта хваліць, неку схваляць. Сітуацыя складаная. І дэмакратычны рух знаходзіцца ў стане крызісу. І я не бачу, каб ён імкнуўся з яго вылезці. Яны, можа, не бачаць, ну, ці крызіса, ці магчымых выхадаў з яго? Можа быць, я не ведаю, Зміцер, ты з імі размаўляеш тут кожны дзень. Так, доктор, ты іх вывучаеш. Пастаўце дыягназ. Не, дыягназ яны павінны ставіць сабе самі, самастойна, альбо ім паставіць беларускі народ. Я тут не бачу
причын, як я яшчэ раз паўтараю, не бачу асаблівых нагодаў пра іх гутарыць, таму што нема тут як бы сілы, няма сілы. Я чаму у прынцыпе как бы зацапіўся за гэтую тэму, потому что мы ж ўсё ж таки будзем гаварыць пра вялікі беларускі народ, і ў дадзеным выпадку у гэтага вялікага беларускага народа мусіць жа быць нейкае там палітычны складнік ці палітычнае прадстаўніцтва. Тое палітычнае крыло гэтага народа, якое мы маем сёння, яно з цягам часу атрафіруецца і, умоўна кажучы, ператворыцца ў чарговую раду БНР там ці яшчэ што-небудзь. Што ты бачыш, якія перспектывы у сённяшняга складу? Да. Безумоўна, я думаю, агучыў гэта ўжо перспектыву досыць выразна. Мне падаецца, што тут важна разумець, што так было ў прынцыпе досыць доўгі час. То бок просто ў 2020 годзе з'явіліся новыя людзі, якія праявілі палітычную ініцыятыву, той же самы Віктор Бабарыка ці Марыя Калеснікава, Светлана Ціхановская, і змянілі гэтую гульню. Але пасля як бы ўсё ж вярнулася просто на свае месцы. І гэта было шмат у чым звязана не толькі з канкрэтнымі палітыкамі, гэта было звязана просто з народам. То бок народ захацеў сябе праявіць. Таму праз нейкі час з'явяцца новыя палітыкі, народ зноў захоча сябе праявіць. Але палітычны клас, які функцыянуе недзе побач, ён не абавязкова звязаны з гэтым народам. Добра, калі мы гаворым увогуле тады з аднаго боку вялікі беларускі народ, і вось гэтая яго частка, якая сёння вымушана атрымалася і трапіла ў эміграцыю. Гэтыя дыаспары, яны што для гэтага беларускага народа? Гэта атрэзаны ломаць ці што? Чаму? Яны самі вырашаюць, кім яны з'яўляюцца для беларусаў. То бок хтосьці абсалютна сябе з'яўляецца для сябе, лічыць, што ён частка народу і з гэтым жыве спакойна. Іншыя людзі, яны зразумела пачынаюць глядзець крыху збоку, на людзей, на грамадства. Я думаю, вось у цябе былі акурат прыклады, коль мы народ узгадалі, я перад тым, як прыйсці, як бы за пару дзён начыніў YouTube-канал Еўрарадыё, вось там пабачыў, чалавек кажа, там большасць беларусаў рабы, заходжу на YouTube, там кажуць, што беларусы павінны стаяць чарзе і чакаць, павінны цярпець. Пасля заходжу, кажуць, што беларусы, которые застаюцца ўнутры, неудачнікі, І я, конечно, задаюся сваім пытаннем, наколькі гэтыя людзі хочуць быць часткай вялікага беларускага народу. Можа, яны лічаць, што у вялікага беларускага народа ёсць пэўныя недахопы, якія трэба выпраўляць, а не тое, што мы адыходзім у бок, мы там другі народ, а это там... Да. Я думаю, что тут трэба для контрасту сказать, что не все демократычныя палітыкі ці там люди, которые атасамляюць себе з дэмакратычнымі сіламі, такія, ўсё ж таки тут варта зрабіць гэтую заўвагу, і зноў ж мы ўзгадалі Віктора Бабарыку і Марію Калеснікаву, вось гэта іхні наратыў пра неверагодных беларусаў, можна згадаць Зінона Пазняка. Для яго беларускі народ у прынцыпе святы, як бы, і ён ні ў чым не можа быць вінаваты, такіх няма ніякай правіны у беларусаў. Але ўсё ж такі вось гэты наратыў пра тое, што народ нейкі не такі, гэта ж тэма, якая ўвесь час круціцца вакол апазіцыі, то бок яна досыць доўгі час, можа 30 гадоў можна сказаць, што крыху не дарос, што трэба цярпець, ці вось гэтае вяртанне да тэмы эканамічных санкцый. Чаму як бы апазіцыя любіць пра гэта казаць, таму што яны хочуць, што нібыта людзі збеднеюць і пачнецца галодны бунт, і людзі пайдуць і будуць змагацца. І гэта вось вынікае з гэтай, пэўным сэнсе пагарды да людзей, і мне падаецца, яна неадэкватная, яна палітычна памылковая, і яна шмат у чым просто не адлюстроўвае беларускага грамадства. То бок любое грамадства, конечно, это, конечно, спрашчэнне, грамадства, беларусы такія, беларусы сякія, это, конечно, спрашчэнне, бываюць і такія, і другія. Але што важна разумець, што грамадствы існуюць і кшталтуюцца ў пэўных умовах, у якіх яны знаходзяцца. Карейцы паўднёвыя і паўночныя, гэта адзін той же народ, які апынуўся па розныя бакі мяжы, і якія апынуліся ў абсалютна розных умовах. І наше дасягненне вялікага беларускага народа акурат у тым, што мы, не гледзячы на паўночна-карэйскія умовы, сталі адносна паўднёва-карэйскімі. І мы можам, як прыклад, взяць
палітычнае стаўленне ці сацыяльна-эканамічнае, палітычна, што вельмі важна, што мы, нягледзячы на тое, што Беларусь шмат у чым ужо становіцца калоніяй Расіі, бо расійская культура паўсюль, расійскія медыа паўсюль, вся, ну не вся, значная частка эканомікі павязана на Расію, і нават IT-сфера, да, которая калісьці, которой мы захапляліся, яна ўжо паціху афарбоўваецца ў колеры расійскага сцягу. І ўсё ж такі нават у такіх умовах беларускае грамадства не прымае расійскай вайны. І я думаю, што гэта вельмі вялікі паказчык таго, што нягледзячы на тое, што нас уже туды ўпіхнулі амаль што, беларусы гэтага не прынялі. Другая вельмі важная рэч – гэта сацыяльна-эканамічнае стаўленне беларусаў. У 2009 годзе Віталій Селіцкі і шэраг іншых беларускіх даследчыкаў рабілі даследаванне так званага сацыяльнага кантракту, і я паўтараў з калегамі гэтае даследаванне вось у гэтым годзе. Да? То бок мы параўноўвалі, што было 15 гадоў таму і што было зараз. І па сутнасці мы бачым, што беларусы сталі куды больш эканамічна ліберальнымі. То бок, калі раней беларусы былі схільныя да прыняцця там таго, што лепш паменш заробак, зато стабільна, там хочуць больше, там хацелі больш сацыяльнасці ад дзяржавы, хацелі больш льгот і так далей, но беларусы змяніліся. Беларусы хочуць стварэння умоваў, у которых яны самі будуць рабіць свой дабрабыт. Яны не хочуць, каб дзяржава для іх все рабіла, да? То бок яны хочуць самі на сябе браць большую адказнасць. І ў палітычным, у сэнсе такім стаўленні да аўтарытарызму это ж таксама адбываецца, да? То быў выразны 20-й год, і нават пасля 20-го года, да, ўжо прайшло 4 гады. Усё ж такі, што важна разумець, што нягледзячы на тое, што Лукашенко адносна удала здолеў прадаць свой наратыў вайны, про тое, што вот он там міратворец, што он ўсё адно стараецца, што не дапусціць вайну ў Беларусі. Ну, у любым разе, нягледзячы на гэта, не адбылося вяртання да захаплення Лукашэнкам. То бок, і гэта таксама выразны паказчык, што ну, слухайце, як бы, конечно, можна сидзець у эміграцыі, мы тут можам взять там і ў гэтай студыі вырашыць, там паставіць ацэнкі беларускаму народу, маладзец, не маладзец, правільна змагаецца, неправільна змагаецца. Але ў рэшце рэшт, у тых умовах, якіх сёння жывуць беларусы, мець настолькі здаровае грамадства, ну, я думаю, гэта дасягненне. Конечно, там нехта можа сказаць, ну, ой, ну, все адно там у Лукашэнкі ёсць нейкая падтрымка. Конечно, она ёсць. Ну, так, слухайце, у Марин Ле Пен ёсць у Францыі падтрымка. І што, мы што, кажам, што все французы фашысты? Ну, здаецца, не. Таму, як бы, у любым разе гэта выразна дасягненне. І пасля яшчэ, ведаеш, што мне не падабаецца, таксама вось да гэтага крытыкі беларускага народа, што вось яны там не змаглі, не дараслі. Ну, это зноў жа, калі вось мы вяртаемся па 20-й год, так па сутнасці беларускі народ себя праявіў дастойна. Мы себе недастойна праявілі. То бок, протесты. Мы гэта хто? Ну, вот все мы с тобой такие разумные прыгожи в этих студиях, да. Пытанне ж у тым, што протесты, которые былі у Беларусі ў 20-м годзе, яны па сваёй масавасці пераўзыходзяць шматлікія іншыя протесты. Пэўна, у 20-м годзе мы нагло, ну, это быў, конечно, коронавірусны год, але мы па сваіх памерах пераўзыходзілі усе протесты ў свеце. Ну, конечно, прапорцыйна колькасці жыхароў, да, потому что у Індыі какой-нибудь досыць лёгка арганізаваць пратэст, который больш, чым у Беларусі, у абсалютных лічбах, да? Але прапорцыйна мы былі першымі. Але не адбылося змену, і гэта звязана з адсутнасцю палітычнага рашэння, да? Это не звязана з грамадствам. Матахары піша: Астапене не будзе злаваць дзеда, ён будзе чакаць, пакуль дзед памрэ. А, дарэчы, што дрэннага ў тым, што чакаць, пакуль дзед памрэ? Я не ведаю. Не, так, глядзі, а ці няма верагоднасці, што ну, на змену гэтаму дзеду прыйдзе дзед, умоўна дзед, ну, но той же самы дзед, но другі 2-0. І чаго мы дачакаемся па выніку? Не, я думаю, што, ведаеш, гэта была такая пэўная дыскусія ў экспертных колах год таму, калі з'явілася шмат чутак адносна здароўя Александра Лукашэнкі. Это акурат быў парад 9 мая. І тады все так, ведаеш, з аднаго боку быў нейкі усплёск такого нейкага аптымізму, да, што вот, это ж будуць змены ў Беларусі, пасля з другого боку людзі глядзяць, ну, мы не ведаем, ну што, калі Пуцін будзе кіраваць Беларусі, што нібыта лепш стане. Таму, безумоўна, я не стаўлюся да канкрэтных персанажаў як нейкіх найважнейшых чыннікаў трансфармацыі. Для мяне чыннік трансфармацыі – это развіццё грамадства, развіццё Беларусі. І тады як бы можна разлічваць на тое, што
Беларусі штосьці адбудзецца. Калі спадзявацца, што хтосьці сыдзе і хтосьці на яго месца прыйдзе нейкі лепшы, мне падаецца, гэта не той варыянт. А які варыянт той? То есть вот у тебе ёсць хаця бы там бачанне, намёкі на бачанне стратэгіі адносна Лукашэнкі дзеянняў? Мне падабаецца слово стратегія, потому что мы его любим вставлять в любое место. Ну дык да. Хочешь выглядаць разумным, скажи слово стратегія. Давай скажу так, у меня нема стратегии. Я буду першым человеком, які признаецца, что мне нема стратегии. Ну, ты уже слово гэта ведаешь, уже знаешь. Прыкмета доктор, ну. Да, нема у меня стратегии. Я что могу докладно сказать? Безумоўна, час зменаў наступае калісьці. Ён наступае не ў бліжэйшыя там некалькі гадоў, але ён наступае. Зразумела, што доўгатэрмінова Расія не ў стане себе забяспечваць, таму што зменіцца рынок энергаресурсаў і адпаведна все расійскія энергаресурсы стануць менш каштоўнымі. Гэта не адбудзецца, конечно, заўтра, это не адбудзецца праз год, это адбудзецца там праз дзесяцігоддзі. Адпаведна будзе змяншэнне ролі Расіі ў рэгіёне. Я думаю, что вельмі важный чыннік у той момант это быць падрыхтаваным да змены ў грамадстве, да змены ў рэгіёне і падысці да гэтай кропкі ў найлепшым стане, якім магчыма. Я не чакаю, ведаеш, нейкіх палітычных зменаў у бліжэйшыя гады, і гэта шмат у чым прычына, дарэчы, про тое, што калі я кажу пра перамовы захада з рэжымам Лукашэнкі аб вызваленні палітвязняў, я адкрыта выступаю за іх. Я лічу, што захад сапраўды павінен вызваляць палітвязняў нават праз дамоўленасці з Лукашэнкам. І па сутнасці захад гэта ўвесь час і робіць. Да? Выходзілі і прадстаўнікі польскай меншасці, выходзіла і грамадзянка Швейцарыі, выходзіў і муж амерыканскай дыпламаткі. Все выходзілі і ведаеш, і ніхто ў гэты момант моцна не переживаў адносна таго, што вот некая легітымнасць Лукашэнка і так далей. Таму я хацеў бы сапраўды, каб захад вёў перамовы пра тое, каб вызваляць палітычных зняволеных у Беларусі. Таму што я не бачу асаблівых прычынаў казаць пра што тут некая ідзе палітычная барацьба, калі ніякай палітычнай барацьбы ўжо давно не існуе, і ёсць вялікае пытанне, ці яна нагла існавала, ці яна была намі прыдуманая, але хацелася б, каб людзі мелі магчымасць гэтую выйсці. Як табе гэта бачыцца, то есть вот як данесці да заходніх палітыкаў, ці яны самі гэтага хочуць, баяцца сказаць, як гэта кажуць, ці што, як зварушыць гэтую тэзу. Дарэчы, зараз Астапеня агучвае тэзісы, якія супярэчаць таму, пра што гаворыць офіс, напрыклад, Ціханаўскай. А яму першую крыміналку прышылі за тое, што, як там прапагандысты сказалі, уваходзяць у камарылью Ціханаўскай. Эксперты Ціханаўскай группы. Да, есть такое. Наглядзі, я думаю, что на Захадзе ёсць разуменне того, что сённяшняя палітыка патрабуе змену, якую яны праводзяць. Ім патрэбна больш матывацыі. Больш матывацыі знутры краіны, то бок ад Лукашэнкі. Калі Лукашенко больш праявіць свае здольнасці размаўляць, калі будзе большая матывацыя з боку дэмакратычных сілаў, то чаму б і не, я думаю, што працэс можа быць запущены. На вялікі жаль, мы проста гістарычна знаходзімся ў не вельмі прыязнай кропцы, да? То бок шмат што трэба было рабіць да 24 лютага 22 года. Пасля пачатку поўнамаштабнай вайны стала куды больш складана казаць пра тое, што трэба неяк вызваляць палітычных зняволеных. Это, на жаль, такая праўда. Іншая справа, навошта захаду это трэба, то есть вот які профіт, адна справа вызваліць людзей, якія тым ці іншым чынам, але маюць да гэтай краіны дачыненне. То же самае Шклярова, які жанаты на амерыканцы, тая ж самая грамадзянка Швейцарыі, тыя ж самыя прадстаўнікі польскай меншасці да Польшчы, а астатнія. З-за чаго умоўная там якая-нибудь Брытанія ці ЗША будуць змагацца за жыццё і вызваленне людзей, якія да ЗША ніякага дачынення не маюць. Я думаю, што акурат пра гэта і трэба казаць у выпадку таго, што каго ты называеш дэмакратычнымі сіламі, што гэта павінна быць іхняй павесткай, да, которую яны павінны прасоўваць, што гэтых людзей варта вызваляць нават у тым ліку праз тое, што прыйдзецца часткова дамаўляцца з Александром Лукашенко. То бок гэта і павінна быць
той галоўнай матывацыяй, якая можа зрушыць заходніх палітыкаў. Я думаю, што ў любым разе таксама для іх Беларусь застаецца пэўнай часткай рэгіянальнага парядку, які яны хацелі бы палепшыцца. У любым разе тое, што сёння адбываецца ў Беларусі, можа ўспрымацца як пэўная гуманітарная праблема. І гуманітарныя праблемы трэба вырашаць. Я думаю, што у гэтым ёсць зацікаўленасць, і калі б паўсталі гэтыя ўмовы для таго, каб заходнія палітыкі маглі кагосьці вызваліць, я думаю, яны былі бы зацікаўлены тым, каб скарыстацца гэтай магчымасцю, каб сказаць, што яны дапамаглі беларускаму народу. Я хотел бы вернуться до темы России, але вот с пункту гледжання будучыня вялікага беларускага народа. Тебе, дарэчы, не падаецца, что это вот само это выказывание, оно, конечно, прыгожае, але вельмі так вот, знаешь, отсылки до пачатку мінулага стагоддзя, дзесьці там рэгіёна там. Ну, ты ж любіш Дона Пазняка. Ну, у яго ёсць, ведаеш, тэзіс про тое, што народ трэба любіць як Бога, нават калі ён маўчыць. Мне падаецца, што ёсць у гэтым нешта кшталту, так, што называецца на захадзе сцвярджальнай практыкай, да? То бы калі ты, напрыклад, там жанчын, да, шмат у чым вось зараз падымаюць, як бы больш даюць пасаду, больш як бы імкнуцца ўключыць у грамадска-палітычныя працэсы, як бы і падбадзёрваюць нейкім чынам, да, што вось ваше месца тут, да, і вы роўныя. Я думаю, мы робім прыкладна тое самое, калі кажам пра вялікі беларускі народ, калі вось кажам, што вы нармальны. І ведаеш, шмат у чым же, калі зноў жа вернуцца там да таго ж Бабарыкі ці Калеснікавай, ну гэта ж і быў важны момант 20-го года, калі яны казалі, вы нармальныя. Да, як бы, і калі мы зараз про гэта кажам, про вялікі беларускі народ, гучыць, канешне, досыць смешна, асабліва калі нас чуюць замежнікі, яны так думаюць, што яны маюць. Ну, для іх, знаеш, і слова нацыяналізм это нешта такое страшнае і ужаснае. Да. Таму, як бы, я думаю, што ўжываць яго варта, і гэта з пункту гледжання палітычнай тактыкі, ну, это найбольш слушная палітыка, да, вось чытаць лекцыі беларусам про тое, што штосьці з вамі не так, што вы штосьці не такие, вот там у вас слабая ідэнтычнасць, вы такія сякія, вот вам трэба яшчэ абы лепш апрануцца. Мне падаецца, гэта неправільна, да, як бы трэба казаць, вы крутыя. Я цалкам згодны, пачынаючы з таго моманту, што слова матэрыяльна, і працягваючы тым, што как бы казаць вы крутыя, і в прынцыпе яны крутыя, так і ёсць. Тут я згодны, але может быть нам пайсці далей і неяк вот, ну, пачаць казаць, что а яны вот как-то і беларускамоўныя беларусы, што насамрэч матчына мова ў іх там у падсвядомасці закладзеная, а то мы маем то што гэты вялікі беларускі народ, але сваімі лідарамі ў 20-м годзе цалкам рускамоўных і нават дзесьці прарасійскіх палітыкаў абраў, усіх трох, калі пералічваць. Я думаю, я не хочу сказать, что что-то тут з народом не так, як тому что может быть і ў гэтым накірунку неяк там слова матэрыяльным спрабаваць рабіць. Ну трэба сцвярджальная практыка тут таксама, да, што трэба падбадзёрваць людзей, каб яны больш гэтым карыстались, больш выкарыстоўвалі беларускую мову, але зноў ж, да, ёсць вялікая праблема, што которую я вось таксама бачу як беларускамоўны чалавек, што ведаеш, часто мы натхняем людзей там быць больш унутры беларускай культуры і так далей, але людзі калі прыходзяць, яны бачаць, што тут не хапае самой культуры, ну мала кніжак напісана, мала музыкі зроблена, і мне падаецца вельмі важным вось не перакрочваць занадта вось у ты, што вот вы цяпер павінны быць такімі, так і так павінна быць, да, трэба лепш павольна паціху рухацца у гэтым напрамку пра стварэнне большай колькасці магчымасцяў для людзей выкарыстоўваць беларускую мову, чым змушаць іх неяк, патрабаваць іх гэта ад іх. Александр Адрушкевич пишет: и это говорит социолог, который вообще не понимает, что репрессии будут продолжаться до конца режима, поэтому условный 11 или 14 год повторить невозможно. К сожалению, белорусы предали политзаключенных. Что можете сказать в свое оправдание?
Я не ведаю, что вам сказать. Наконт рэпрэсій до конца режиму, я думаю, что у нейкай ступені гэта праўда, чаму і не. Яны могуць змяняцца просто. Разумееш, это таксама шмат у чым звязана, што просто 20-й год уже сходзіць. Усё ж такі нават цяпер там працягваюцца рэпрэсіі, але ці будуць працягвацца рэпрэсіі ў 2028 годзе за 2020 год, мне падаецца, пэўна, ўсё ж такі не, я спадзяюся, да? То бок узбуджэнне новых крымінальных справаў і так далей. Таму рэжым будзе змяняцца, ён змяняўся ўжо некалькі разоў, і я не бачу прычын, што ён у будучыні можа змяніцца. Ён уваходзіць у свой фінальны этап трансфармацыі, да, транзіту ўлады, падчас которого будзе змяняцца то, як рэжым ставіцца да апазіцыі і ставіцца да захаду. Я думаю, што гэта, безумоўна, змены будуць адбывацца. Рыгор, я трошку не па тэме, на мяне вельмі муляе гэтае пытанне вельмі даўно і неяк не атрымлівалася задаць. Да. А за што ты так любіш латушку? Я нават не ведаю табе, як сказаць. Я ведаеш, я хочу быць пазітыўным, натхняць людзей, каб все хадзілі радасныя, весёлыя і гэтак далей. І таму мне досыць цяжка казаць нешта пра Паўла Латушку. Ну, я ставлюся са скепсісам. Выразны скепсіс, і я асабліва яго не хаваю. Ну, чаму? Чалавек працуе, фактычна 24/7, не ведаю, как там 365 ці не, но пастаянна нешта робіць, нешта ў руху, нейкіх там вот дзеяннях, ідэях, сустрэчах і ўсім. Што не так? Ну, значит, молодец, Зміцер. Я думаю, тады варта, каб ты яго падтрымліваў, калі ён працуе. Не, тут размова не пра падтрымку. Мне просто вот цікава, вот што паміж вами там, дзе не так здарылася? Да нічога паміж намі не здарылася. Я думаю, я ніколі не меў асаблівых прыязных стасункаў з ім. Я досыць спакойна да яго стаўлюся, ён у любым разе застаецца там досыць важным. Вельмі спакойна да яго ставіся, што у кожнай праграме часікі цікаюць. Дарэчы, можаце праверыць, зайсці на YouTube канал часікі цікаюць і паслухаць. Не бывае праграмы, у якой бы Рыгор Астапеня не паспрабаваў бы шпільку ўставіць Паўлу Латушку. Ну якая шпілька, переставай. Да, там добрая такая вось, іголка. Не, я ставлюся да яго. Конечно, як повторюся, я ставлюся да яго са скепсісам. Зразумела, што гэта не герой майго раману. Я спадзяюся, што Беларусь будзе мець у будучыні лепшых палітыкаў. Добра, давай вернемся, не дагаварыў да пытання Расіі. Вы ў сваёй, здаецца, апошняй праграме аналізавалі, як нам у будучым будаваць адносіны з краінамі суседзямі. Ну, безумоўна, Расію не маглі абысці бокам. Вот, размова. Кому цікава, паглядзіце. Мне просто цікава меркаванне вот з якога боку. Тут ось буквально ці то учора вечарам, ці то сёння выскочылі развагі Івана Краўцова про тое, что как это развалится Россия? Так нам же всем кранты тады, если Россия развалится. Война, бомбы и все такое. Мы все умрем. Расскажи мне все ж таки твоє бачення. Наколькі... Як будзе разваливаться? Да, як будзе разваливаться и усе ли мы помром, калі Россия развалится? Не, гляди, я думаю, что есть... Не, там Иван Краўцов може и выживе, але ўсё ж таки. Я думаю, конечно, есть некалькі сцэнарыяў того, як будуць адбывацца падзеі. И, безумоўна, ёсць рацыянальны страх у тым, что развал России можа оказаться тым, что хтосьці завалодае ядернай зброяй, кому яе лепш не даваць, да? Я думаю, что шмат у чым на захадзе вось гэтыя страхі, яны звязаныя, да? Калі яны кажуць про развал России, кажуць, не, мы не хочам развала России, звязаныя з тым, что хацелася, каб ядерная зброя не аказалася ў руках, не ведаю, Кадырова, там, Александра Лукашенкі ці яшчэ кагосьці. Я думаю, гэта адна з прычын, чаму людзі асцерагаюцца развалу России. Што думае Іван яшчэ пра развал, я не ведаю, пэўна. Ну, пэўна, магу сабе ўявіць, што ён думае, што гэта будзе пэўны крах эканамічнай сістэмы. Я ставлюся калі адбудзецца крах эканамічнай сістэмы России, досыць спакойна.
я не перажываю на гэты конт. Ну ведаеш, я просто звярну увагу, мяне так неяк аж крабанула, калі абмяркоўвалі тое, што ну пасля таго як вот будзе новая Беларусь, нам ўсё адно не абысціся без таго, каб працягваць гандаль з Расіяй, немагчыма будзе адразу там адмовіцца ад усяго гэтага. І Женя сказала: нават Бабарыка казаў пра гэта. І я думаю, ну конечно, нават свядомы нацыянал-арыентаваны беларусацэнтрычны Бабарыка казаў пра гэта. Вот. Ну але ладно, я про тое, что глядзі, хотя Бабарыка быў прарасійскім, але не дужа выразна. Галоўнае было памяняць Луку на іншага цара. Гэта бздура, не было масавых выступаў за незалежнасць, еўразвяз і НАТО. Дык вось про вялікі беларускі народ. Наколькі ён гатовы да нечага новага у выглядзе еўразвяза, НАТО и как бы ну сапраўднай незалежнасці без вот этого вот там аглядки на Кремль. Я думаю, что вялікі беларускі народ готовы шмат да чаго. Пытанне ў тым, што яму нічога не прапаноўваюць. То бок пакуль што прапанова наступная. Як бы сцена як бы стаіць, няма авіапалётаў, няма візаў, як выехаць невядома. Я думаю, што калі б змяніліся гэтыя фактары, я думаю, вялікі беларускі народ бы глядзеў бы на пытанне еўраінтэграцыі куды больш прыхільна, чым глядзіць цяпер. Пытанне зноў жа не ў вялікім беларускім народзе. Пытанне ў нас. І зноў вяртаемся до нас. Мы ва ўсім вінаваты. Мы, Дзіма, ва ўсім вінаваты. Так а што мы не Ты так што мы не так робім? Ну вот спрабуем же не тое, что не тыкаем вот так вот головой вялікі беларускі народ у нешта там со словами ну ты у мяне смотры. Мы ж неяк так мягко то нацыянальную ідэю формулюем, то даследаванне на социологию проводим. И все одно мы не такие. Не, но мы с тобой повинны брать, конечно, большую отказность, Митцер. Я думаю, что ты мог бы сам стать кандидатом у Координацыйную раду. И я думаю, ты меў бы магчымасць нават сфармаваць сваю буйную фракцыю. Ну, ладно. Не ведаеце, наколькі ты ставішся. Як умела, ўсё ж таки доктор сацыялогіі, перакідывае вот адказнасць на іншых. Я все-таки мушу як бы дадаць, што я все-таки доктор грамадскіх навук і маёй спецыялізацыі былі міжнародныя дачыненні. Просто я калі прыйшоў, дарэчы, на міжнародныя дачыненні, мне сказалі: ведаеце, вы прыйшлі вывучаць навуку паразіт, таму што насамрэч гэтай навукі не існуе. Мы просто паразітуем на іншых навуках. Таму я все ж таки не доктор сацыялогіі. І я думаю, Зміцер, ну ты можаш пасмяяцца, але можа быць варта было бы ўжо ісці ў палітыку. Ты ж сам бачыш, які стан. Так куды ісці? Толькі што ты расказаў про тое, што это ўвогуле как бы сябе не паважаць, туды ісці. Не, что почему? Я наадварот сказал, что я падтрымліваю гэты працэс. Як бы хай людзі займаюцца. Ну, а я збоку пастаю пакуль. Я могу таксама, не ведаю, з чымсьці дапамагчы, не ведаю, прагаласаваць могу. Добра, но я б не такого пазітыва ўсё ж таки хацеў на завяршэнне нашай размовы. Раскажы мне, калі ласка, ўсё ж таки вот с этого пункту гледжання про там еўразвяз, НАТО там і ўсё астатняе, ты кажаш, ну вот яму не прапаноўваюць, але ж вот іншыя прапаноўваюць там, ну скажем, тое ж самае, вот станьце ты нарэшце беларускі народ вот беларускім, там яшчэ нешта там вот змены нейкія не чуюць і зноў не так прапаноўваем. Ну троху твоё бачанне от перспектывы вялікага беларускага народа у чым і якія? Я думаю, что вялікі беларускі народ ужо беларускі, то бок яму становіцца беларускім яшчэ больш беларускім не абавязкова. Ён можа крыху змяняць сваю ідэнтычнасць, нешта дастасоўваць, працэс эвалюцыі. Для мяне як бы гэта падаецца абсалютна нармальным. Але мне так казаць, што штосьці з ім не так, я бы не сказаў. Я думаю, што вялікі беларускі народ будзе развівацца пазітыўна, не гледзячы на ні на прапаганду рэжыма Лукашэнкі, ні на нас з табой, можна сказаць, да? І шмат у чым, калі мы задаем нейкія пытанні о пытаннях, да? Мы бачым, што беларусы жывуць уласным інтарэсам. І калі беларусы пытаюцца, ці лічыце вы, што Беларусь павінна мець добрыя стасункі з Украінай і Расіяй, беларусы кажуць, так, мы хочам, каб Беларусь мела
добрыя стасункі і з Украінай і з Расіяй, да? То бок гэта паказвае, што людзі ўсё ж такі, паколькі яны кіруюцца сваім нейкім інтарэсам, то яны будуць развівацца ў правільным напрамку, да? Як бы іншы прыклад я магу прывесці, вось смертнае пакаранне, да? Здавалася б, адкуль у Беларусі вот такая вялікая колькасць людзей, которым не падабаецца смертнае пакаранне, да? То бок у Беларусі гэты падзел прыкладна як у іншых еўрапейскіх грамадствах прыкладна 50/50, да? Ну адкуль гэта адбылося? То бок якім чынам ніхто ж, ну як бы зразумела, была праваабарончая кампанія, да, про тое, што трэба адмяняць смертнае пакаранне, але гэта стаўленне па сутнасці сфармавалася шмат у чым просто дзякуючы таму, што гэта знутры беларускага грамадства, не прыняццё смертнага пакарання. І гэта ж унікальныя рэчы, которые выразна паказваюць, што грамадства можа развівацца і яно надалей развіваецца, просто гэта мае вялікія абмежаванні, якія звязаны проста з палітычным ладам. Дякую вялікім. Так, Ганна Весняк, я просто адкажу, а чаго толькі бабарыка прарасійскі. Ганна, паслухайце яшчэ раз, я калі задаваў пытанне Рыгору, я і сказаў, што ў 20-м годзе беларускі народ вялікі выбраў сваімі лідарамі 3 лідараў рускамоўных і хтосьці менш, хтосьці больш у пэўнай ступені прарасійскіх. Так што на бабарыку толькі я нічога не кажу. Ну і вот Лукашук і так развалил дэмсілы, куда яму координацыйную раду, пишуць яшчэ. Так што бачыш, не ўсё так просто. Але тым не менш, дзякуй вялікі за размову. Рыгор Астапеня, который оказаўся не доктарам сацыялогіі, але ўсё адно доктарам, хай і навукі паразіта. Вось так. Дзякуй велізарна, Зміцер, вельмі рады быць тут. Рады таксама. Дзякуй вялікі, Рыгор Астапеня. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся на YouTube канал Часікі цікаюць. Што там яшчэ, дзе Рыгора яшчэ можна глядзець, нават не ведаю. Я ў Фейсбуку яго чытаю, ну але можа мне ў Фейсбуку амаль нема, Зміцер, што ты расказваеш. У Фейсбуку з ім перапісваюся, да, з Фейсбука ён сышоў, пайшоў у нейкія іншыя соцсеткі. Ну, на YouTube канал Часікі цікаюць. Ну і Еўрарадыё, безумоўна, подписывайтеся, але не забывайце пра бяспеку. Да сустрэчы і жыве Беларусь і вялікі беларускі народ. Жыве Беларусь.